Вітаю вас, друзі! Вялікі дзякую за ваши добрыя словы, пажаданні мне і маёй сям'і. Вельмі прыемна у такую праднавагоднюю ноч атрымліваць віншаваныя адкрыткі, паштоўкі ад розных людзей, з которым судьба такімі лёс мяне звёў на працягу майго жыцця. Гэты стары год, ён быў вельмі цікавы, такі складаны, я б нават сказаў. Але наперадзе ў нас 25-й. І ў 25-й год мы войдзем са сваімі старымі сябрамі. Гэта дзед Мікалай, альбо святы Мікалай Санта-Клаус, і снегавік Яська, які нам прынёс цудоўную ялінку з зорачкай з бліжэйшага лесу. Я бы хацеў у гэтым годзе пажадаць вам, каб вакол вас было больш добрых, разумных людзей, каб розныя дрэнныя людзі абыходзілі вас, каб вы з імі не сутыкаліся. Тым больш, што насамрэч з кожным годам дрэнных людзей становіцца ўсё меней і меней. Яны знікаюць гэтыя злыя людзі, а добрыя людзі застаюцца. Каб вы адчувалі свабоду сябе, сваіх дзетак, каб у вас была надзея у будучыню, таму што яна сапраўды і ёсць гэта надзея. Так яно і будзе, як сказаў мне адзін чалавек, усё будзе добра, не хвалюйся. Хаця вось гэты год 24-й, ён быў такі дастаткова складаны. Тым не менш, наперадзе нас чакае 25-й. І што ён прынясе? Хай толькі пазітыўныя эмоцыі. Ну а калі будуць у вас выпрабаванні, каб вы разам з сям'ёй, каб у вас былі добрыя блізкія, прайшлі і не заўважалі гэтых цяжкасцяў. Да сустрэчы ў наступным 25-м годзе. Абдымаю. Ваша Алесь.